Вас вітае інфармацыйная служба тэлеканала МКТБ. Я Леся Ушакова. У эфіры навіны «Час мясцовы», галоўнае сёння. Прыгажосць вакол: самую прывабную дзяўчыну Мінскай вобласці выбралі ў Барысаве. Нерухомасць і складанасці выбару. Дамы Александрыі і Стамбул у комплексе «Мінск-Мір». Шайбу на лёд: у Маладзечне адбыўся адкрыты турнір па хакею шайба сярод аматарскіх каманд, прысвечаны году малой радзімы і дню выратавальніка Рэспублікі Беларусь. Прыгажосць вакол. Саму прывабную дзяўчыну Мінскай вобласці выбралі ў Барысаве. Абласная акцыя пад назвай «Прыгажуні Міншчыны. Багацце краіны» стартавала яшчэ ў лістападзе. У лік прэтэндэнтак на карону былі абраны чатыры маладзечанкі. Як прыгажуні змагаліся за перамогу, хто атрымаў тытул міс Міншчыны, даведаецеся з наступнага матэрыяла. 72 прыгажуні з усёй Мінскай вобласці прайшлі рэгіянальныя этапы адбора. Сукенкі, высокія абцасы, прычоскі і макіяж. Дзяўчаты рыхтуюцца з карыць журы, бо ведаюць: з 70 прэтэндэнтак карону атрымае адна. Все девочки очень красивые, у всех такие красивые платья, прически, все очень старались. Кто-то вставал в 4 утра, кто-то в 5 утра, чтобы успеть к парикмахеру, к визажисту. Атмосфера очень дружеская, очень теплая, и никакой конкуренции особо не чувствуется. Все, победит сильнейшая, а каждая будет стараться показать себя лучше. З Маладзечна удзел прымаюць чатыры дзяўчыны. Прыгожыя, упэўненыя ў сваіх сілах, харызматычныя. Для іх конкурс не проста выпрабаванне, а чароўнае свята жаноцкасці, што даказвае: прыгажосць робіць свет навокал яркім, натхняе на ўчынкі і дазваляе рэалізаваць мары. Девочки все стараются, все красятся, все пытаются быть лучшими из лучших. И видно, что вот есть такая суматоха, вот, суета. Я не ощущаю здесь соперниц, потому что, ну, все мы знаем, что самые красивые девушки – это из Молодечно. По поводу соперничества, ну, хочу сказать, есть, конечно, может быть, лучшие девушки, может, кто-то себя недооценивает, но, как говорится, все красивы по-своему. Это правда. Першы этап конкурса – дэфіле ў кактэйльных сукенках. 72 прэтэндэнткі на карону упершыню прадсталі перад журы. Рост не ніжэй за 174 сантыметры, узрост ад 18 до 24 гадоў. Быць не замужам і не мець дзяцей – такія асноўныя патрабаванні для будучай міс Міншчыны. Дзяўчаты хвалююцца, у журы медыйныя асобы, прадстаўнікі нацыянальнай школы прыгажосці і ўлады. Она должна быть эрудированная, компетентная во многих вопросах, раскрепощенная на сцене, улыбчивая, доброжелательная. Ну, наверное, пожалуй, и эстетичная в купальнике, на мой взгляд. Глаза разбегаются на сцене, не знаешь, кого выбрать. В общем-то, хотя вырисовывается определенная картина лучших из лучших. Действительно, конкурсы красоты, вообще весь этот путь, он непростой, как в любой вещи есть две стороны медали. И нужно понимать, что кроме каких-то комплиментов, больших красивых нарядов и просто красивой обстановки, будет ждать еще девушку такое понятие, как общественное мнение, обсуждение, непростые трудности встретиться на пути следующей мисс Беларуси, это и международные конкурсы, и другие мероприятия, которые, конечно, выматывают, но к этому нужно быть готовы. Такую мы девчонку ищем, которая справится со всем этим. Наступны этап – дэфіле ў купальніках. Гэта абавязковае выпрабаванне для прэтэндэнтак. Некаторыя дзяўчаты займаюцца ў мадэльных агенцтвах, для іншых усё ўпершыню. Але падтрымка канкурсантак не дае адчуць дух саперніцтва, дзеляцца з намі прыгажуні. Очень сложно было выйти первый раз, потому что зрители, полный зал, а на репетиции это совсем другое, но все равно волнение. Но в зале мои близкие, поэтому немножко спадает волнение на этом этапе, и поэтому с таким бодреньким настроением уже готовы ко второму этапу. Пасля дэфіле ў купальніках журы назвала 25 фіналістак. Яны прадоўжылі змагацца за перамогу. Сярод іх пад нумарамі 17 і 33 маладзечанкі. Адразу дзве дзяўчыны, Ганна Мілеўская і Вольга Рабушка, прайшлі ў топ-25. Камісія ацэньвала не толькі знешнія дадзеныя канкурсантак, іх густ і ўменне трымацца на публіцы, але і эрудыцыю. Прыгажуні адказалі на пытанні вядучых, падзяліліся сваімі марамі, планамі на будучыню. Доўгія гадзіны чакання, і наперадзе застаецца адзіны шанец скарыць журы. Дэфіле ў вячэрніх сукенках. Менавіта пасля дэманстрацыі вобразаў вядучыя агучаць імёны пераможцаў. Зал замірае ў чаканні, хвалююцца родныя і блізкія, усміхаюцца дзяўчыны. Узнагароды атрымалі ўсе канкурсанткі. З рук намесніка старшыні Мінаблвыканкама Івана Маркевіча кветкі і дыпломы прыняла чацвёрка пераможцаў. Спонсарамі абласнога конкурса сталі мабільныя тэлесістэмы, «Вітэкс», прадпрыемства «Беліта» і іншыя. Статус першай віцэ-міс атрымала салігарчанка, віцэ-міс Прыгажуня Спухавіч. Карона міс Меншчыны дасталася Вераніцы Кушалевай, горад Лагойск. Вероника из города Бжезина, но представляю город Логойск, потому что не успела попасть на кастинг, который проходил в Жодино. Вот, учусь в БГУ, третий курс, дизайнер одежды. Все очень переживали, и это было недостаточно, не просто эмоционально все сделать. Поэтому спасибо моим близким и родным, которые были со мной в этот момент. У чацвёрцы лепшых маладзечанка Ганна Мілеўская. Журы ўзнагародзіла яе як самую фотагігіенічную удзельніцу праекта. Ганне 18 гадоў, і яна студэнтка Інстытута бізнеса Белдзяржуніверсітэта. Впечатления просто очень яркие. Я не ожидала, что выиграю такую классную номинацию, потому что рассчитывала на то, что очень много девочек с красивыми фотографиями. Вот. И на самом деле вот эта номинация мне очень льстит и дает такую возможность двигаться дальше, вот, в этой сфере, потому что это мое хобби и, ну, возможно, это будет дальше моя работа. «Прыгажуні Меншчыны — багацце краіны». Такі лозунг конкурса. І сапраўды, нішто так не славіць край, як яго людзі. Таленавітыя, разумныя, яркія і прыгожыя. Алесь Ушаков, Аляксей Андрыеўскі з Барысава. Спецыяльна для МКТБ. Нерухомасць і складанасці выбару. Дам Александрыя і Стамбул у комплексе «Мінск-Мір». Розныя як два горада, але ў той жа час абодва сучасныя, з новай якасцю гарадскога жыцця. Час купляць кватэру ў сталіцы. Тым больш, што да канца студзеня ў новым жылым комплексе «Мінск-Мір», які будуецца па прынцыпе «горад у горадзе», на ранейшых умовах дзейнічае унікальная для беларускага рынку прапанова. Дзесяцігадовая растэрміноўка ад забудоўшчыка без працэнтаў і пераплаты. Время выбирать и покупать дома «Стамбул» и «Александрия». Продажи квартир здесь стартовали совсем недавно, но уже значительная часть из них продана. Покупатели выбирают лучшее, ориентируясь на расположение и преимущества новой недвижимости. Каждый из домов индивидуален, но при этом вся недвижимость застройщика – это современные стандарты комфортной жизни. В доме «Стамбул» значительная часть квартир уже продана. Старт продажи был достаточно интенсивный. На сегодняшний момент забронирована и выкуплена уже половина квартир. В этом доме есть уникальная возможность у наших клиентов приобрести однокомнатные квартиры с возможностью сделать евро-двушки метражом от 46 метров до 48 метров квадратных. На сегодняшний момент это единственный дом, где представлены такого плана планировки. Дом находится в 19 квартале. Это второй дом в этом квартале, Южная Европа. Сроки сдачи этого дома будут: первый квартал 2021 года. Рядом две станции метро проектируемые. Это близость к центру, рядом с двумя скверами. Географически дом «Стамбул» в квартале Южная Европа. Фасад – это много стекла и оттенки моря и неба. А дом «Александрия», он в квартале Африка, это 24 этажа и 281 квартира. Квартал Африка примыкает к новому городскому парку площадью в 10 гектаров. Квартал Африка отличается от других кварталов меньшей численностью домов. Дома расположены по периметру, а часть является открытой зоной. Большинство квартир в доме Александрии имеют прекрасные виды на парковую зону. На первом этаже дома «Стамбул» будут коммерческие помещения. Это возможность иметь магазинчик или кафе прямо в собственном доме, а кому-то это поможет вместе с покупкой новой квартиры задуматься и о собственном бизнесе. На первом этаже дома «Александрия» квартиры с отдельным входом, с придомовой территорией, приватной террасой со стеклянным козырьком от осадков и собственной калиткой. Владельцы этих квартир будут чувствовать себя в городской застройке почти как в таунхаусе. Свободная планировка нас привлекла, плюс сотрудничество с банками и низкий процент, что в банках дается. Но это основное. Неплохое месторасположение квартир, которое сейчас строится, и плюс еще сейчас строится третья линия метро. Дома разные, но есть и общие черты, уже фирменные для застройщика столичного комплекса «Минск-Мир». Вход в оба здания с двух сторон. Это значит, что, припарковав машину на автостоянке, можно войти в лобби со стороны улицы, а, отправляясь с ребенком гулять, выйти на противоположную сторону, в тихий зеленый двор. Цокольные этажи и входные группы будут отделаны керамогранитом. Это и красивый долговечный материал, наиболее близкий к натуральному камню. Вместо унылых подъездов просторные светлые лобби. Предусмотрены стойки консьержа и зоны встречи курьера, а также санитарные комнаты с пеленальным столиком. В каждом из домов домов по 3 скоростных и бесшумных лифта компании «Отис», ведущего мирового производителя подъемного оборудования. Но самое главное, выбирая квартиру в любом из домов, получаешь преимущество всего проекта, который строится по принципу «город в городе», отмечен международными наградами, а застройщик предлагает выгодные финансовые инструменты. Речь о рассрочке на срок до 10 лет. Нужен только паспорт и первый взнос. Это 30% от стоимости. С первым взносом могут помочь и банки, партнеры. Финансирование до 40 тысяч рублей. Договор заключается прямо в отделе продаж. Кому-то может показаться более выгодным и банковский кредит. Две программы: по одной ставка менее 5% в первый год, по второй менее 7% в первые 2 года. Любая семья со стабильным доходом может позволить себе жилье в престижном районе столицы. Он развивается комплексно. Международный финансовый центр Минск Ворлд станет центром притяжения инвестиций. Здесь создадут несколько тысяч новых рабочих мест. Строятся магазины и торговый центр Мара Молл, который будет один из крупнейших в стране. Время поторопиться, пока есть выбор. Паважаныя прадпрымальнікі, райвыканкам запрашае вас на адукацыйны семінар для суб'ектаў гаспадарання. Падчас сустрэчы будуць разгледжаны актуальныя пытанні малога і сярэдняга прадпрымальніцтва, выкананне патрабаванняў заканадаўства ў галіне архітэктурнай, горадабудаўнічай і будаўнічай дзейнасці, выкананне патрабаванняў тэхнічных рэгламентаў, практыка падатковага заканадаўства і асаблівасці яго прымянення ў 2020 годзе. Семінар адбудзецца 29 студзеня ў 15 гадзін у малой зале Палаца культуры. Удзел бясплатны, даведкі па тэлефонах 77 17 71 77 00 70. Шайбу на лёд. У Маладзечне адбыўся адкрыты турнір па хакею шайба сярод аматарскіх каманд, прысвечаны году малой радзімы і дню выратавальніка Рэспублікі Беларусь. Удзельнікаў і гасцей чакалі і іншыя мерапрыемствы. Пра найбольш яркія моманты свята ў рэпартажы Аллы Маркелавай. Пасядзець за рулём сапраўднага пажарнага аўтамабіля, прымерыць элементы спецадзення выратавальнікаў, задаць пытанні байцам розных спецпадраздзяленняў Міністэрства надзвычайных сітуацый, зрабіць сэлфі — дзеці і дарослыя з задавальненнем скарысталі такую магчымасць для сябе ў выхадны дзень. На выстаўцы тэхнікі каля лядовага палаца госці змаглі пабачыць пажарную аўталесвіцу, аўтамабілі хуткага рэагавання, хімічныя, радыяцыйнай абароны, вадалазна-выратавальнай службы, таксама аварыйную аўтацыстэрну. У якасці ўзнагароды выратавальнікам шчырая дзіцячая радасць і усмешкі. Я сегодня пришла на выставку МЧС с папой и со своей близкой подругой. Нам очень нравится. Мы примеряли всякие жилеты, смотрели, залазили в машины. Нам это очень понравилось, и мы еще пойдем на хоккей. А на другім паверсе спартыўна-забаўляльнага цэнтра «Алімпік» супрацоўнікі раённых аддзелаў па надзвычайных сітуацыях Міншчыны падрыхтавалі тэматычныя гульнявыя пляцоўкі для дзяцей і падлеткаў. Конкурсы, віктарыны, квесты — усё з адной мэтай — паўтарыць разам з дзецьмі правілы асабістай і калектыўнай бяспекі дома, на вуліцы, у незнаёмай абстаноўцы. Хлопчыкам і дзяўчынкам за актыўны ўдзел прызы і сувеніры. Очень рада то, что такие мероприятия вообще проводятся для молодежи, потому что это очень познавательно, и на самом деле в таких экстренных ситуациях вряд ли при панике все смогут так быстро собраться и принять правильное решение. И на самом деле эти мероприятия помогают принять правильное решение и запомнить какие-то важные моменты, которые нужно принимать при чрезвычайных ситуациях. Пакуль хакейныя каманды апрабоўвалі лёд на арэне, многія балельшчыкі змаглі падмацавацца салдацкай кашай, накласці аквагрым, паглядзець дакументальныя фільмы на супрацьпажарную тэматыку і даведацца нешта новае пра наш раён на выставе Мінскага абласнога краязнаўчага музея. А галоўныя віноўнікі ўрачыстасці, выратавальнікі розных службаў і падраздзяленняў МНС, прымалі віншаванні ў свой адрас з нагоды прафесійнага свята. Сегодняшний турнир в рамках нашего праздника, это уже четвертый турнир, он сближает в первую очередь команды других регионов. Мы приглашаем на этот турнир также членов семей, приезжают наши жены, приезжают наши дети. У нас есть лишняя возможность пообщаться, поделиться опытом, ну и просто-напросто встретиться и получить хороший заряд энергии на следующий год. Да нас у госці прыехалі хакейныя каманды цэнтральнага апарата МНС Рэспублікі Беларусь «Рэд Фая», Мінскага абласнога ўпраўлення МНС рэгіён Мінск, зборная з Гродзенскага ўпраўлення МНС і на правах гаспадароў аматарская хакейная каманда «Маладзечна 3». Удзельнікаў турніра і балельшчыкаў прывітаў старшыня маладзечанскага райвыканкама Юрый Горлаў, пажадаў усім добрай гульні і перамог. Першымі на лёд выйшлі хакеісты Маладзечна і Гродна. Приехали мы, чтобы победить, скорее всего. Но если не удастся, просто чтобы посмотреть ваш город, провести хорошо время. Если все будет так, как сейчас, мы, конечно, приедем и в следующем году. Соперник довольно сильный. Мы, скажем, играем в единой хоккейной лиге в Минске. И довольно высокий уровень. Мы там идем на первое место. Гродно показывает очень достойный хоккей, скажем честно. Ну, равная игра, в общем-то, идет, скажем так. Кожная каманда прывезла свае групы падтрымкі, сыграла па дзве гульні і паказала балельшчыкам хакей, у які гуляюць сапраўдныя мужчыны. У выніку званне чэмпіёнаў заваявалі спартсмены з Мінскага абласнога ўпраўлення МНС рэгіён Мінск, якія ў фінале перамаглі калег з Гродна. У матчы за трэцяе месца нашы землякі з Маладзечна 3 выйгралі ў каманды цэнтральнага апарата МНС Red Fire. Пераможцы і прызёры не засталіся без заслужаных узнагарод, а ўсе ўдзельнікі свята пакідалі лядовы палац са спадзяваннем на новыя сустрэчы. Алла Маркелова, Іван Бялкоў, МКТВ. На гэтым выпуск навін завершаны. Наступны агляд падзей у сераду 29 студзеня. Да сустрэчы!